Станіслаў Шумскі ў бітвах і вязніцах. 5-я частка. Масква вялізная. 4 гадзіны мы ішлі ад моста да Серпухаўскай заставы на другім канцы места. Уся наша армія цягнулася шляхам на Калугу, каб, прайшоўшы горад, стаць табарам. Ідучы, мы дзівіліся незвычайнай цішыні, толькі дзе-нідзе далёка можна было ўбачыць першыя дымы ад запалалых ужо будынкаў. І калі-нікалі ў бакавых вуліцах кібіткі з напалоханымі кабетамі і дзецьмі, якія не здолелі адысці са сваёй арміяй і апынуліся ў нашых руках. Беларускі шляхціц Станіслаў Шумскі, як афіцэр французскай арміі, працягвае разам з ёю сваё падарожжа ва ўсходняй кампаніі Напалеона. Шумскі перакананы, што Напалеон вярнуў ягонай радзіме, вялікаму княству літоўскаму, незалежнасць ад расейскай імперыі. І зараз трэба толькі замацаваць поспех, прымусіць цара Аляксандра падпісаць мір на адпаведных умовах. Служыць Шумскі ў штабе неапалітанскага караля Мюрата, які ідзе ў авангардзе напалеонаўскай арміі. З адной такой кібіткі выскачыла ўвогуле ніштаватая кабетка і, хапаючы караля за нагу, пачала плакаць і прасіць, каб яе пусцілі да мужа, нейкага камерсанта. Кароль наш любіў пекную плоць, а згаладаламу ў кампаніі кус быў панадны. І ён сказаў кабеце, каб яна трымалася мяне, які быў перакладчыкам. А мне даў загад не пакідаць яе і пільнаваць, пакуль войска не размесціцца, з тым, каб я разам з ёй рушыў да дому багатага купца Баташова, дзе для караля была прызначаная кватэра. Тая кабетка нібы п'яўка прычапілася да мяне і ні на крок не адставала, пакуль мы не апынуліся ў доме Баташова, дзе верх быў заняты для караля, а дол для штабной службы і канцылярыі. Побач з гэтай канцылярыяй у малым пакойчыку я і размясціў маю расплаканую масковіцу. Дарэчы, у сучаснай польскай мове такога слова «масковіца» няма. Падазраю, што Шумскі яго прыдумаў, як і шмат іншых словаў. Напрыклад, казакаў ён паблажліва называе казюнямі. Што да масковіцы, дык на сённяшні лад трэба было б казаць «масквічка», але 200 гадоў таму такога слова для Шумскага проста не магло быць. Каля 10-й вечара вярнуўся кароль, разгневаны ўсё шырэйшымі пажарамі, што былі выкліканыя барбарскім патрыятызмам Растапчына. Вядома, што гэты фанатычны ваенны губернатар Масквы пераканаў цара Аляксандра аддаць горад на спаленне, а для гэтага выпусціў з турмаў самых злодзеяў. Ім раздавалі пальныя матэрыялы, што выклікалі пажары, мяркуючы такім чынам змусіць Напалеона да спешнага адыходу. Але гэты барбарскі ўчынак, які не прынёс Расеі ніякай карысці, ацаніла грамадства і сам Аляксандр, які страціў да губернатара ласку. Растапчын тады эміграваў у Парыж і да сёння сядзіць там, выдаўшы замуж 2 дачок, адну за графа Сегюра, другую за яшчэ нейкага француза.
Не паверыўшы Напалеону, які ўспамінаў, што французы не крыўдзілі жыхароў захопленых тэрыторыяў, а больш паверыўшы Шумскаму, які праходзіў кампанію на самым ніжнім, так бы мовіць, узроўні, я схільны верыць у тыя падзеі, ацэнкі якіх у Шумскага і Напалеона супадаюць. То бок, калі вусная гісторыя Шумскага і афіцыйная трактоўка сыходзяцца. Як гэта адбылося, напрыклад, з ацэнкай маскоўскага пажару. Я нават адчуў, што менавіта гэтак можа пісацца аб'ектыўная гісторыя. Калі тэзы якога-небудзь канцэптуальнага гісторыка, напрыклад, афганскай вайны, будуць у кожным найменшым кроку пацвярджацца эпізодамі з кнігі Святланы Алексіевіч «Цынкавыя хлопчыкі» і ніколі не будуць ім супярэчыць. Але што ўспамінаў Напалеон пра маскоўскі пажар? Цытата. «Я быў гатовы да ўсяго апроч гэтага. Хто б мог падумаць, што народ можа спаліць сваю сталіцу?» То бок нават не сам факт, а толькі яго магчымасць не ўкладалася ў галаве Цэзара. Ён згадваў, што сотні бадзягаў былі адмыслова нанятыя для падпалу. Яны неслі схаваныя пад крысом вопраткі галавешкі, якімі запальвалі дамы. Драўляныя будынкі на вятры ўспыхвалі, як свечкі. Французы спрабавалі былі гасіць агонь, але хутка стала ясна, што гэта немагчыма. Пагатоў усе пажарныя трубы былі папсаваныя. Па ўсёй Маскве адшукалася толькі адна прыдатная труба. Менавіта пажар збіў Напалеона з тропу, бо вайна вайной звычайная на той час геапалітыка, але захаванне сваёй краіны і свайго народу былі задачай зусім іншага, вышэйшага вымярэння. Паводзіны расейцаў не ўкладаліся ў яго ў галаве. Ужо ў тыя часы і ў ягонай Францыі каштоўнасць чалавечага жыцця выходзіла на першае месца. Аднак, што там наш Шумскі са сваёй расплаканай маскоўкай? Ён перажывае жахлівы сорам. Зараз мяне непакоіць, каб, не рэжучы цнатлівага слыху маіх чытачоў, распавесці, якім чынам я з вайскоўца мімаволі ператварыўся у каралеўскага квазі-сутэнэра. Я ніколі не думаў, што пратэжаванне кабеты будзе для мяне такім непрыемным. Але апісваючы ўсе факты, якія мяне тычацца, я і гэтага забыць не павінен. Вось жа, перажагнаўшыся, як перад ксяндзом на споведзі, усю праўду распавяду. Назаўтра, каля 10:00 раніцы, клічуць мяне да караля. Ён пытаецца, што ты зрабіў з той кабетай, якую я табе учора даверыў? Яна чакае загада ў вашай каралеўскай мосці. Скажы ёй, каб прыйшла сюды вось гэтым схаваным ходам, абмінуўшы пачакальню, і сам прыйдзі з ёй. Я цьмяна здагадваўся, што тут будзе нячысты інтарэс. Але як жа можна было не выканаць загаду? Вось жа іду я па маю кабеціну і прыводжу яе да караля праз паказаны мне ўваход. Як толькі я яе завёў, кароль сказаў мне выйсці. Мая дама, пабачыўшы, што я сыходжу, кінулася на мяне з крыкам: «Не сыходзьце, я не хачу, я баюся застацца адна». Кароль, раздражнёны гэтымі лямантамі, рэкнуў: «Выходзь жа». Не чакаючы далей, я знік. Праз гадзіну вяртаецца мая нявінная маскоўка, але ўжо цалкам без слёз, працягвае мне далонь, поўную Напалеонаў, і кажа: «Вазьмі, колькі захочаш». І смех, і сорам схапіў мяне.
Смех, што так хутка яе суцешылі і так нявінна яна выглядае, а сорам, што я стаў нібыта пасярэднікам, якому за гэта яшчэ і плацяць. Нямала таксама насмяяліся і мае калегі, якія бачылі ўсе гэтыя манеўры. Што пасля сталася з той кабетай? Ці знайшла яна мужа, ці шукала яго, ці засталася з французамі, я не ведаю. Дачакаўшыся Цэзара, назаўтра пусціліся мы ў бок Таруціна, пра якое пазней будзе вялікая гаворка. А пакуль увечары мы прыбылі ў Воранава. Пышнае лецішча за грамадным, як цэлае мястэчка, палацам летняй рэзідэнцыі Растапчына. Яна ўся была ахопленая полымем, а перад ёй была вывешаная на слупе вялізная дошка з наступным надпісам па-французску, нямецку і расейску. «Я палю сваю сядзібу ўласнымі рукамі, каб не даць прыстанку гэтым сабакам-французам». На стайнях, хлявах і каморах былі падобныя дошкі з надпісам «Кватэра для звера Наполеона». Урэшце, не маючы дзе прытуліцца, мы сталі табарам у полі. Цікава, што шчыры расейскі патрыёт Растапчын, які абставіў сваю сядзібу антыфранцузскімі шыльдамі, на той момант ужо быў у эміграцыі ў Парыжы ці яшчэ не. Даведнікі кажуць, што з'ехаў ён праз 3 гады, а яшчэ праз 8 вярнуўся. Ён спрабаваў апраўдвацца за маскоўскія пажары, але гэтая ягоная слава так і засталася большай за ўсе астатнія. Наполеон назваў яго Герастратам. Але вось гэтая рыса быць ненавіснікам захаду, але ў разе чаго ўцякаць на захад, яна засталася характэрнай для расейскай арыстакратыі праз усю наступную гісторыю і да нашых дзён. Таруціна стала тым пунктам, ад якога пачалося наша адступленне і, можна сказаць, усе нашы няшчасці. Бо гэта быў сапраўдны рэзрух, тое наша адступленне. Таруціна невялікі фальварак з жылым будынкам на 4 малыя пакоікі. У першым спалі ад'ютанты, у другім кароль з бэльярам, у трэцім і чацвертым, вельмі малых, былі гардэроб і мурын караля. 2 свіронкі, вазоўні, стайні і хлявы займалі каралеўскія і генеральскія прыдворныя. Рэшта, а таксама штаб, сталі табарам на дзядзінцы і ў гародах. Дворык той быў размешчаны над вялізным ярам, у глыбіні якога сачыўся малы ручай. На другім баку яра, зараз за рэчкай, стаяла наша грандгарда, ад якой за некалькі дзясяткаў крокаў расцягнулася лінія заставаў, якія кароль мог бачыць са сваіх вокнаў. На нашым баку яра размяшчаліся ўсе нашы войскі. Не ўдаючыся ў лішнія тлумачэнні, заўважу для агульнай карціны, што Наполеон пайшоў не на поўнач, як меркаваў раней, на Санкт-Пецярбург, тагачасную сталіцу імперыі, а амаль у адваротным кірунку, па дарозе на Калугу, то бок на паўднёвы захад ад Масквы. Збіты з тропу маскоўскім пажарам, Наполеон адступаў.
Ледзьве дайшлі мы да Таруціна і за ярам паставілі начную варту, мяркуючы, што заўтра пойдзем далей. Але ўначы завітаў да нас выпраўлены з Масквы Ларыстон, маршал і ад'ютант Напалеона. Ларыстон ехаў на перамовы з галоўным маскоўскім вайскаводцам. Ідэя гэтых перамоваў была выкліканая грэцкай хітрасцю Кутузава, які кіраваў маскоўскім натоўпам. У выніку мірнай дамовы з Турцыяй Расія вярнула ад турэцкіх межаў Чычагава, які стаяў там са значным корпусам. А Кутузаў, які штохвілі чакаў 60 000 сваіх казакаў, што ішлі яму на дапамогу, выкінуў фортэль. Ён паслаў кур'ера нібы да Аляксандра, але сказаў яму наўмысна трапіць у рукі французаў, каб падмануць Напалеона дэпешамі, у якіх угаворвае Аляксандра, каб маліў Напалеона пра мір. Напалеон, прыняўшы кур'ера і маючы такія довады на руках, паспяшаўся паслаць Ларыстона з прапановай міру, пра які сам меўся дамовіцца з Аляксандрам. Тым часам для адпачынку абедзвюх войскаў Цэзар прапанаваў спыненне агню. Ларыстон вярнуўся да нас увечары з прадпісаннем разаслаць па ўсіх карпусах загад не страляць аж да адклікання. Не акрэсліваючы тым самым тэрміну спынення агню, з тым усё ж удакладненнем, што ў разе непрыняцця адным ці другім бокам умоваў міру бакі павінны былі пра гэта за некалькі гадзін адзін аднаго папярэдзіць. Пазней мы ўбачым, што маскоўская хітрасць ні на якія правілы не зважала і подлымі паводзінамі свой народ, які і так не меў годнасці, аддавала на шмаццё. У выніку вяртання Ларыстона мы зараз жа развезлі карпусам загад быць пільнымі, як заўсёды, але не страляць у непрыяцеля аж да новых загадаў. Гэтая навіна, даведзеная да вайскаводцаў, нязмерна ім спадабалася, бо ўсе марылі пра мір і цешыліся нарэшце такім жаданым адпачынкам. І так мы прастаялі 14 дзён. Службы амаль не было, апроч чаргі, што прыпадала на другую ці трэцюю ноч, калі трэба было ад 10 вечара да 4 раніцы праязджаць па лініі і лічыць варожыя агні. А ранкам рапартаваць каралю, ці болей тых агнёў робіцца, ці меней, мяркуючы па іх пра павелічэнне ці зменшэнне арміі, якая стаяла перад намі. Гэтыя звесткі кароль кожныя некалькі гадзін пасылаў у Маскву Цэзару на расстаўленых кожныя некалькі дзесяткаў вёрст конях своеасаблівай поштай. Для гэтага задзейнічаны былі ўсе уланскія, гусарскія, кірасірскія і карабінерскія коні, дзень і ноч асядланыя. Ад заставы да заставы, дзе толькі заўважалі каго з нас, што ляцелі галопам, давалі знак спыніцца і так, не сядаючы нават з лёгкага уланскага ці гусарскага коніка, перасоўваўся чалавек на цяжкога карабінерскага і далей зноў ляцеў да наступнай заставы тым самым парадкам, бо на дэпешы была пазначаная гадзіна выезду. Гэткім чынам за няпоўныя 3 гадзіны мне ўдалося 3 разы адбыць тую дарогу, 80 вёрст, ад Таруціна да Масквы. Першы раз, калі адбываў гэткае падарожжа, летучы да Крамля, я ўскочыў у вуліцу, разгарачаную полымем, якое нішчыла горад, і было такое моцнае, што захопленым агнём дамоў па абодва бакі вуліцы раўчукамі сцякалі бляшаныя дахі, што мяне нязмерна здзівіла. Я не мог сабе ўявіць, каб жалезная бляха магла так плавіцца. А жар і гарачыня былі такія, што конь і я пачыналі ўжо слабнуць, не могучы дыхаць, і тады, убачыўшы збочную вулку, дзе не было агню, я неадкладна заварочваў туды, і там ужо можна было аддыхацца. Прыбыўшы ў Крэмль, я пабег да сходаў, на якіх спаткаў тлустага, як бочка, чалавека, што павольна поўз угару.
А тады затрымаў мяне і пытаецца, да каго я маю звярнуцца, каб пагаварыць з інтэндантам палацу графам Сегюрам. Да мяне, адказаў я, пазнаўшы Тарквіні, спевака сапрана, якога я добра ведаў у Вільні ў 1810 і 11 гадах, які даваў урокі спеваў маёй сястры, маёй кузынцы, якая пазней стала маёй жонкай. Вось жа, не марнуючы часу, я аддаў дэпешу князю Неўшатэлю і маршалу Бертье, шэфу штаба Цэзара. Ён зірнуў на гадзіну, што была пазначаная на дэпэшы, на свой гадзіннік. Сказаў, добра ж ты ехаў, не цэлыя 3 гадзіны. Ідзі падсілкуйся. Неўзабаве ў той самы салон, напоўнены вайскоўцамі вышэйшых і ніжэйшых рангаў, унеслі столік, накрыты абрусам, на якім была бутэлька віна, пшанічная булка і кавалак добрага сыру. Тарквіні я праводзіў да перфекта, які сказаў яму прыйсці і на загад Наполеона даць канцэрт для забавы афіцэраў, што нудзіліся ў Маскве. Але не толькі канцэртамі іх бавілі, быў і тэатр, у якім давалі неблагія вадывілі, а грала іх група французскіх актораў. Пазней я яшчэ 2 разы быў у Маскве, кожны раз толькі на пару гадзін. У другі мой прыезд я спаткаў прыбылага з Вільні кур'ера ад князя Басана. Гэты кур'ер прывез шмат лістоў, у тым ліку і мне ад брата Юзафа. Ён паведамляў, што апроч фармавання літоўскіх палкоў збіраецца яшчэ і батальён стралкоў, шэфам якога князь Басана, прыхільнік майго брата, хацеў прызначыць мяне. Пры тым лісце быў і яшчэ адзін ад пані Казіміравай Плятэравай, маткі Уладзіслава і Цэзара. Яна звярталася да мяне, каб тое прызначэнне, пра што мне і брат пісаў, я саступіў яе мужу. У выпадку маёй адмовы гэтую пасаду князь Басана абяцаў яму. Яна прасіла, каб праз таго самага кур'ера, які меўся адразу вяртацца, я адпісаў пра маё рашэнне. Нядоўга думаючы, я адпісаў, што больш жадаю быць капітанам у кавалерыі, чым шэфам у нейкай там кепскай пяхоце, бо, па-першае, цярпець не магу пехацінцаў, а па-другое, не бачу для сябе ніякай карысці. Адбыўшы такую працавітую кампанію, без атрымання яшчэ належных мне ўзнагарод, я не хачу пакідаць так паспяхова пачатай кар'еры, маючы заўсёды ў перспектыве, што і так па сканчэнні кампаніі магу стаць шэфам кавалерыі. Кажучы, аднак, пра Маскву мушу ўспомніць, што Растапчын свой барбарскі праект да такой ступені трымаў у сакрэце, што ў спешцы мала хто мог забраць штосьці з сабой. Таму ў мностве заможных дамоў былі знойдзеныя параскіданыя перлы, брыльянты, срэбра, бялізна і іншае, чаго не здолелі спакаваць. А ў гардэробах магнатак знаходзілі у беспарадку пеньюары, шалі, сукні і іншы дамскі гломаст. Дык вось, не толькі французы, але і шмат нашых палякаў бавіліся рабункам гэтага ўсяго, хоць Цэзар рабаваць сувора забараняў. Падпальнікаў ён загадваў расстрэльваць. Наступальная частка ўсходняй кампаніі Наполеона скончылася. Пачалася адступальная. Праз тыдзень я словамі сведкі Станіслава Шумскага распавяду вам пра страшныя падзеі пад Таруцінам, дзе ў агульным хаосе знікла на вачах вялікая армія.